Не гледзячы на падзеі ў Украіне і на падзеі ў Азербайджане, Беларусь засталася на апошнім месцы ў індэксе свабоды меду краін усходняга партнёрства. Гэта можна патлумачыць у першую чаргу тым, што рэйтынг вымірае не толькі практыку, не толькі тыя падзеі, якія адбываліся за перыяд. Яшчэ ёсць яго такія даволі статычныя паказчыкі, гэта палітыка, частка індэкса складае, гэта заканадаўства ў галіне сродкаў масавай інфармацыі, і гэта тэлебачанне, напрыклад, а таксама і інтэрнэт. Паказчыкі Беларусі у сферы законодавства і у сферы тэлебачання застаюцца найгоршымі, і я думаю, што гэта аказвае самае значны ўплыў на месца краіны ў рэйтынгу. Апошнія падзеі ў Беларусі паказалі, што ўлады перайшлі ад дастаткова спакойнага перыяду, калі апошнія 2 гады памяншалася колькасць затрыманняў журналістаў, адносна памяншалася колькасць перашкодаў у іхняй працы. Зараз, літаральна за некалькі месяцаў, у нас пайшлі выпадкі нашмат больш сур'ёзнага пераследу журналістаў. Асабліва гэта тычыцца справы прымянення артыкулу 22.9 часткі 2 кодэксу аб адміністратыўных правапарушэннях, то бок незаконны выраб і распаўсюд прадукцыі СМІ. На сённяшні дзень ужо 4 выпадкі скончыліся штрафамі, яшчэ 2 справы прыпынены з-за таго, што сышоў час на іхні разгляд, і 2 справы вось літаральна днямі будуць судзіцца, то бок разглядацца беларускімі судамі. І, на жаль, сёння трэба канстатаваць, што гэта ўжо не выпадковасць, гэта ўжо не ініцыятыва ў адным рэгіёне, гэта дзяржаўная палітыка, таму што справы Алесі Заліўскага па гэтым артыкуле былі перададзеныя ў Бабруйскі суд, дзе судзілі па гэтым артыкуле Марыну Маўчанову. І калі ў нас пачынаецца так званая справядлівасць пад капірку, гэта азначае, што супраць журналістаў рэпрэсіі будуць зараз узмацняцца, магчыма, ў сувязі з перадпрэзідэнцкім годам і павелічэннем ціску на журналістаў у гэтыя перыяды. І, на жаль, ахвярамі гэтага ціску становяцца фрылансеры, таму што фрылансеры – гэта найбольш разняволеная і свабодная частка журналісцкай супольнасці, якая ў той самы час з'яўляецца і найбольш бяспраўнаю часткаю. Таму што фрылансеру можна не даваць інфармацыю, можна адмовіць, можна зрабіць ім усё, што заўгодна, таму што паводле беларускага заканадаўства фрылансеры па-за законам. І гэтую сітуацыю трэба імкнуцца змяняць, і БАШ, я таксама лічу, павінен рабіць усё, каб на міжнародным узроўні павялічваць ціск на беларускія ўлады, таму што самі яны гэтага не зробяць, гэта адназначна. Сярод тых людзей, якія былі асуджаныя па артыкуле 22.9, пра які я ўзгадваў, значная частка гэта журналісты, якія супрацоўнічаюць ці супрацоўнічалі з незалежнымі медыямі, у тым ліку з тэлеканалам Белсат, замежнымі медыямі менавіта. Яны фрылансеры па неволі. Яны, канешне, хацелі быць фрылансерамі па выбары, але пакуль што сітуацыя не дае нам магчымасці такога выбару. Мы ўсе, хто працуе на Белсат, тут з'яўляемся фрылансерамі па няволі. І тыя рэпрэсіі, якія ў апошнім часам пачаліся супраць тэлеканалу, я маю на ўвазе і працэс пра забарону нашага таварнага знака, і апошнія рэпрэсіі супраць фрылансераў, яны несумненна ўпісваюцца ў адну канву і ў адзін працэс.